Украінскі каардынацыйны штаб назваў свабодзе колькасць беларусаў у палоне, якія ваявалі на баку Расіі. Што чакае гэтых людзей? Чаму ўлады Расіі і Беларусі не спяшаюцца абменьваць Інну Кардаш, якую абвінавачваюць у шпіянажы на КДБ ва ўкраіне? Ваенкаматы гарадзеншчыны далучыліся да кантролю за ўборачнай пасля загаду Лукашэнкі забіраць нядбайных работнікаў на вайсковыя зборы. Чаму ўборачная кампанія ператварылася ў вайсковую аперацыю? Мы раскажам, як прайшло развітанне з пісьменніцай Святланай Курс у Варшаве і патлумачым, як Ежа Гідроіц, які нарадзіўся 120 гадоў таму, зрабіў незалежнасць Беларусі аксіёмай для палякаў. Добры дзень, гэта Пік Свабоды, з вами Ганна Соусь. Мы расказваем пра галоўныя падзеі 27 ліпеня і тлумачым, што яны значаць. Пастаўце падабайку нам зараз, напішыце каментар пасля і падпішыцеся на наш канал. У каардынацыйным штабе Украіны па пытаннях абыходжання з ваеннапалоннымі упершыню назвалі колькасць беларусаў ва ўкраінскім палоне. Паводле адказу на запыт свабоды на ліпень 26 году ў палоне знаходзяцца 22 грамадзяніна Беларусі, якія ваявалі на баку Расіі. З 22 году 7 беларусаў, якія мелі таксама і расійскае грамадзянства, абмянялі на ўкраінскіх ваеннапалонных, якія знаходзіліся ў Расіі. Які лёс палонных беларусаў, якія ваявалі на баку Расіі, разважае Александр Кабанаў, прадстаўнік ініцыятывы «Белпол», якая рабіла расследаванне пра палонных беларусаў. Першае, нікому невядома, абмяняюць іх ці не, потому что тым же расейцам беларусы не патрэбны. Это з наших размоў з людзьмі, якія у тэме гэтай з украінцамі. Трэба расейцы непасрэдна. Беларусы не патрэбны ні расейцам, ні беларусам таксама. Але ж калі нешта вырашыцца, напрыклад, калі беларускія ўлады пойдуць на тое, каб змяніць там, напрыклад, на тых жа каліноўцаў ці яшчэ там неяк, вось, то гэтыя людзі все равно будуць пад крыміналкай і ім нічога добрага ў Беларусі не будзе, то бок опять з'язджаць у Расію і опять там неяк сваё жыццё планаваць там. У Беларусі Ва ўкраінскім каардынацыйным штабе не ўдакладнілі, ці звярталіся беларускія ўлады да Ўкраіны па пытанні вызвалення беларусаў і ў якім фармаце. Кіеў прапановаў і Беларусі, і Расіі абмяняць грамадзянку Беларусі Інну Кардаш на зняволеных украінцаў. Пра гэта паведаміў таксама каардынацыйны штаб «Свабодзе». Кардаш затрымалі сёлета ў студзені паводле падазрэння ў шпіянажы на карысць КДБ Беларусі. Яна з'ехала з Беларусі пасля пратэстаў 2020 году пад выглядам журналісцкай працы, спрабавала інфільтравацца ў адзін з падраздзелаў украінскай вайсковай выведкі. Кіраўнік сакратарыяту каардынацыйнага штабу Богдан Ахрыменка паведаміў «Свабодзе», што ўлады Расіі і Беларусі паінфармаваны аб магчымасці і гатоўнасці Украіны да абмену. Але ні першыя, ні другія не спяшаюцца забіраць сваіх праваленых агентаў, кажа Ахрыменка. Украінскі журналіст Александр Загародні, які расследаваў дзейнасць Кардаш ва ўкраіне, расказаў, што яна ад пачатку была ўпэўненая ў хуткім абмене. Завжди звучало, що от такого плану я ж не просто з КДБ працюю, я працюю з людьми значно вище, які напряму співпрацюють з першою особою країни. Ми розуміємо, про кого йде мова. І вона цим захоплювалася, що вона от так близько до Лукашенка десь там, що вона виконує якусь таку спеціальну місію, що вона така крута, і в неї все буде дуже добре. Співробітники СБУ казали, що Інна Кардаш абсолютно спокійна, вона абсолютно переконана, що її обміняють на когось, можливо, ув'язнених українських військових. Більше того, каже, я повернуся в Білорусь, я стану взагалі національною героїною, тому що я працювала на користь своєї держави. Прадстаўнікі ваенкаматаў гарадзеншчыны далучыліся да кантролю за ўборачнай кампаніяй. Як паведамляе Мінабароны, ваенкамы наведалі гаспадаркі Горадзенскага, Воранаўскага, Зэльвенскага, Лідскага і Бераставіцкага раёнаў, а таксама выехалі ў Палі. Раней прадстаўнікі ваенкаматаў з такой жа мэтай ездзілі на Мельшчыну. Гэта адбылося пасля заявы Александра Лукашэнкі пра тое, што тых, хто дрэнна працуе, парушае дысцыпліну, трэба накіроўваць у войска. Уборачная кампанія ператварылася ў ваенную аперацыю, лічыць аналітык «Свабоды» Валер Карбалевич. Фактычна аб'яўлена некае надзвычайнае становішча, і за ходам кампаніі сочаць, кантралююць не толькі кіраўнікі рэгіёнаў, кіраўнікі абласцей, але і ўсе праваахоўныя органы. І прычым усё гэта на падставе вуснага загаду, бо ніякага указу нават, няхай пастановы ўраду не адбываецца. Усё гэта не лезе ні ў якія прававыя рамкі. Мне падаецца, што мы тут маем справу з некімі рэчамі позняга аўтарытарызму.
калі дыктатары на позняй стадыі свайго кіравання ўсё больш і больш адрываюцца ад рэальнасці і даюць нейкія такія дзіўнаватыя загады, яны дзіўнаватыя для ўсіх, у тым ліку і для чыноўнікаў, і тым не менш усе кінуліся на пераганкі выконваць. МТС, адзін з аператараў мабільнай сувязі ў Беларусі, абвясціў тэндэр на будаўніча-мантажныя працы па аднаўленні базавай станцыі ў вёсцы Тоніш Лельчыцкага раёну Гомельшчыны. На гэта звярнула ўвагу незалежнае гомельскае выданне «Флагшток». Пачатковы кошт кантракту каля $9 000. Якія менавіта пашкоджанні атрымала станцыя, не паведамляецца. 5 ліпеня выдання «Мінск Медіа» са спасылкай на ананімную крыніцу паведамляла, што ўкраінскі дрон ударыў па вышцы сувязі пад Лельчыцамі. Афіцыйнага пацверджання гэтай інфармацыі няма. Прэзідэнт Украіны заяўляў раней, што беларускія рэтрансляторы, якія дапамагалі Расіі атакаваць дронамі ўкраіну, перасталі працаваць 22 чэрвеня. Зеленскі даваў Лукашэнку тыдзень на адключэнне абсталявання. Прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў абароне Вадзім Кабанчук у каментары «Піку свабоды» выказаў думку, што Украіна нанесла ўдары па расійскіх рэтрансляторах у Беларусі. А вось якой была рэакцыя 30 чэрвеня былога галоўнакамандуючага арміі Украіны Александра Сырскага на тое, што 29 чэрвеня была зафіксаваная праца аднаго з раней адключаных рэтранслятораў. Нанесение демонтования. Значит, вчора было включение одного ретранслятора. Вот, я думаю, що вони більше не будуть їх включати. В них фізично це не вийде? Ну, я ж не можу вам все розказувати. Я думаю, що вони усвідомлять, що це не треба робити. Сёння ўкраінскія дроны атакавалі расійскую рэспубліку Удмуртыя, якая знаходзіцца больш чым за 1000 кіламетраў ад Украіны. У горадзе Сарапул эвакуявалі сартавальны цэнтр «Вайлдберріс». На расійскіх маркетплейсах «Вайлдберріс» і «Азон» зарэгістравана больш за 20 000 беларускіх прадаўцоў на кожнай з пляцовак. Беларускія прадаўцы прапануюць адзенне, тэкстыль, тавары для дому, дзіцячыя тавары і вырабы ручной працы. Праца праз расійскія маркетплейсы нясе рызыкі для бізнесу. У выпадку знішчэння тавараў на складах падчас удараў па інфраструктуры Расіі пляцоўкі могуць не кампенсаваць страты. З 1 жніўня у Беларусі павялічыцца бюджэт пражыткавага мінімуму, ад якога залежыць памер шэрагу пенсій і сацыяльных выплат. Пра гэта паведаміла Міністэрства працы і сацыяльнай абароны. У сувязі з гэтым аўтаматычна трошкі павялічацца дзяржаўныя дапамогі сем'ям з дзецьмі, даплаты да пенсіі, выплаты па даглядзе людзей з інваліднасцю першай групы і грамадзян старэйшых за 80 гадоў, а таксама сацыяльныя пенсіі. 26 ліпеня на развітанне з беларускай пісьменніцай Святланай Курс, якая пісала пад псеўданімам Ева Вежнавец, у Варшаве прыйшлі сотні чалавек. Светлана была увасаблением усяго того, з чым асацыююцца беларусы. Путлівасць, такая чалавечнасць, эмпатыя. Светлана была такі чалавек, як сонца, да якога людзі цягнуліся, як сланечнікі, як кветкі. Яе сыход – удар для мяне, для нас, для Беларусі. Для нашего выдавецтва з ёй звязаны важны этап. Кніга «Па што ідзеш воўча» стала яго пачаткам і вялікім поспехам. Не толькі поспехам для Святланы і для нашего выдавецтва, але і для беларускай культуры, для Беларусі, для рэпрэзентацыі нас як краіны ў свеце. Беларускі кінарэжысэр Андрэй Кудзіненка, аўтар фільма «Акупацыя містэрыі», пакінуў Беларусь пасля ціску з боку сілавікоў. Пра гэта паведаміў ягоны сябар, дырэктар фестывалю беларускіх фільмаў «Бульба Муві» Януш Гаврылюк. Паводле яго, у кватэры рэжысэра і ў прыватнай кінашколе «Кінакалайдер», дзе працаваў Кудзіненка дырэктарам, супрацоўнікі АМАПу і КДБ правялі ператрусы, якія доўжыліся каля 15 гадзінаў. У рэжысэра забралі пашпарт і тэлефон. Гаўрылюк паведаміў, што сілавікі пагражалі Кудзіненку крымінальнай справай па абвінавачванні ў экстрэмізме і магчымым пакараннем ад 8 да 12 гадоў зняволення.
120 гадоў таму 27 ліпеня 1906 году у Менску нарадзіўся Ежы Гідроіц. Польскі палітычны мысляр, выдавец і рэдактар часопіса «Культура» ў Парыжы. Ён выступаў за незалежнасць Украіны, Латвіі і Беларусі і за адмову Польшчы ад імпэрскіх прэтэнзій на Вільню і горадню. Гідроіц падтрымліваў беларускіх эміграцыйных аўтараў і заклаў асновы беларуска-польскага дыялогу. Яго імя носіць галоўная незалежная літаратурная прэмія Беларусі. Мне спадабалася думка, якую я нядаўна прачытаў пра Ежы Гідроіца, які прывучыў польскую грамадскую думку думаць пра незалежнасць Беларусі як абсалютна неабходны факт. Мы ж ведаем, што было да таго, што было у часы вайны, перад вайной, пра што пісала ў сваіх успамінах Ларыса Геніуш. Палякі не ўспрымалі ў прынцыпе ідэю незалежнасці Беларусі, але прывучыў праз масу працы, дыскусіяў, прыцягнення мноства інтэлектуалаў да гэтай дзейнасці сваёй у часопісе «Культура». Мянчук Гідроіц не абвясціў, але укараніў панятак незалежнасці Беларусі. І ў працяг тэмы незалежнасці Беларусі 27 ліпеня 1990 году Верховны Савет БССР прыняў дэкларацыю аб дзяржаўным суверэнітэце Беларускай ССР, якая 25 жніўня 1991 году атрымала статус канстытуцыйнага закону. Александр Лукашенко праз спрэчны рэферэндум скасаваў Дзень незалежнасці 27 ліпеня, замяніўшы яго на 3 ліпеня, дзень вызвалення Менску ад нацыстаў. А як беларусы святкавалі Дзень незалежнасці да рэферэндуму, раскажа Ганна Ермакович. З 91 па 96 год беларусы святкавалі Дзень незалежнасці 27 ліпеня. Сёння вялікае свята, Дзень незалежнасці нашай рэспублікі. Менавіта 27 ліпеня ў 90-м годзе Верховны Савет БССР прыняў дэкларацыю аб дзяржаўным суверэнітэце, якая заклала падмурак для абвяшчэння незалежнасці Беларусі. Дэпутаты фракцыі Беларускага народнага фронту, нягледзячы на прэсінг дэпутатаў-камуністаў, здолелі наблізіць Беларусь да рэальнай незалежнасці. Людзі віталі іх воплескамі. У 94 годзе на беларускай тэлевізіі транслявалі 2-гадзінны канцэрт, прысвечаны святкаванню Дня незалежнасці. Як агонь, як вода, табе шчасце належыць, толькі ўперад ідзі, беларускі народ. Жыве Беларусь! Наш 4-й Дзень незалежнасці мы сустракаем з першым прэзідэнтам дзяржавы. Спадзяемся і верым, што ў хуткім часе мы будзем жыць добра. Аднак у 96 годзе Александр Лукашенко ініцыяваў рэферэндум, пасля якога свята перанеслі на 3 ліпеня. Гэта былі навіны 27 ліпеня. У нас толькі правераная інфармацыя і вартай даверу каментары. З вами была Ганна Соўць. Чакаем вашых падабаек, водгукаў і парадаў.